Корове надо не только памятник за годы Великой Отечественной войны поставить. Корова и сегодня кормит народ. Лукашенко ўжо не першы раз прапановвае паставіць помнік карове. Гадамі кіраўнік Беларусі дэманструе цікавасць да сельскай гаспадаркі, інспектуе фермы, правярае даільныя залі, распытвае пра корм і надоі, крычыць на чыноўнікаў за дрэнныя паказнікі. Снятся скотина, коровы, я их ночь даю там еще. Смотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Корова должна стоять во дворце. З чаго такая ўвага? У сельскай гаспадарцы Александр Лукашенко разбіраецца больш, чым у іншых сферах, кажа палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Гэта спроба выглядаць блізкім да народа, паказаць, што ён разумее працу на зямлі і застаецца гаспадаром. Ён апелюе да патрыархальнай часткі грамадства, для якой харчаванне і сельская гаспадарка – аснова бяспекі. Лукашенко прасоўвае архаічную ідэю, маўляў, краіна без сельскай гаспадаркі – краіна без будучыні. Але гэта не так. Ёсць краіны, такія як Сінгапур, дзе практычна няма ўласнай сельскай гаспадаркі, і гэта ніяк не пагражае іх харчовай бяспецы.